Што ж адбылося ў гаспадарцы Лукі? Лукашенко скардзіцца на сваіх лекараў. Не могут мне сустав отремонтировать. Што бліжэй беларусам? Рэспубліка ці манархія? Магілёўскія міліцыянты прымусілі дзяўчат да любові. Суровыя докшыцкія хлопцы. Прымусовая праца набірае абароты ў Беларусі. Чым заклапочаныя ў паставах? Ці вучацца палітыкі ў гісторыі? Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін па-беларуску і без цэнзуры. Пра некаторыя падзеі, што падаліся нам цікавымі ўжо зараз. Пачынаем. У Беларусі ідзе сапраўдная бітва. Нават не бітва, а вайна. З кім? Ды з ураджаем, які, нягледзячы на ўсе намаганні, вырас на палях. І як на сапраўднай вайне цярпіць баявая тэхніка. У нашым выпадку сельскагаспадарчая. Гараць не толькі камбайны, але і трактары і аўтамабілі. Нядаўна загарэўся трактар у Галубічах Глыбоцкага раёну. У выніку пажару ў трактары пашкоджаная кабіна, рухавік і колы. Дзякуй Богу, з людзей ніхто не пацярпеў. Чаго не скажаш пра аварыю, якая адбылася ў вёсцы Радзюкі каля Шаркаўшчыны. Там перакуліўся трактар «Кіравіц». Механізатара прыйшлося вызваляць з кабіны з дапамогай аварыйна-выратавальнага абсталявання. Зараз ён шпіталізаваны. А вось у адной з гаспадарак на Гарадзеншчыне даказалі, што гараць не толькі аўтобусы вытворчасці Мінска аўтазаводу, гараць і грузавікі. Прычым загарэўся мас у гаспадарцы Лукі, не Лукашэнкі. І не ў Лукі, а ў вёсцы Лукі Карэліцкага раёну. Гаспадарка так і называецца – Лукі Агра. У выніку пажару пацярпела кабіна і маторны адсек. Ні збожжа, ні людзі не пацярпелі. Такія вось мукі ў вёсцы Лукі. Колькі яшчэ тэхнікі выйдзе са строю ў бітве за ўраджай, невядома, але відавочна, што гэтыя страты не апошнія. Тэхніка гарыць з-за няспраўнасці. Але што тут дзівіцца, што яе не могуць належным чынам адрамантаваць, калі не могуць адрамантаваць самога Лукашэнку, пра што ён нядаўна сам і паведаміў. Ну, иногда прихрамываю, нога болит. Не могут мне сустав отремонтировать. Гэта ён сказаў падчас сваёй паездкі па Мазырскім раёне Гомельшчыны, што на самай мяжы з Украінай. Саміх жа жыхароў ён запэўніў, што вайны не будзе, і заклікаў: Давайте будем корячиться на этом клочке земли, чтобы было что детям передать. Чаму нельга проста працаваць, а менавіта карачыцца? І чаму сваю краіну Лукашенка ўпарта называе клачком зямлі? Няўжо яшчэ пра маскоўскі трон марыць? Дарэчы, у каментарах нам пісалі пра памылковасць назвы мінулага выпуску. Маўляў, не Беларусь абмяняла Крыгера, а Пуцін. Цалкам пагаджаемся. Лукашенка толькі выканаў загад свайго крамлёўскага гаспадара. Дарэчы, цікавая заканамернасць. Як не выберуць беларусы сабе прэзідэнта, так ён потым хоча кіраваць бяззменна. Вось выбралі ў 1994 Лукашэнку, і ён ужо 30 гадоў як кіруе. Паспрабавалі выбраць у 2020 альтэрнатыўнага прэзідэнта. Той, дакладней тая, таксама хоча заставацца бяззменнай лідаркай. Што праўда, Святлана Ціханоўская заявіла, што будзе заставацца гэтай лідаркай да першых свабодных дэмакратычных выбараў. Хаця Лукашенка таксама будзе кіраваць краінай да гэтых выбараў. Спадзяёмся, яны адбудуцца ўсё ж крыху раней, чым рак на гары свічня. Пакуль жа чытацкая аўдыторыя падзялілася амаль 50 на 50. Адны рашэння Святланы Ціханоўскай падтрымліваюць, іншыя абвінавачваюць яе ў дыктатарскіх памкненнях. Трэба адзначыць, што палітык Павел Латушка падтрымаў Святлану Ціханоўскую і абгрунтаваў сваё рашэнне палітычнай і гістарычнай неабходнасцю. Беларусы некалькі стагоддзяў жылі пры манархах, але самаўладдзе не любяць і хочуць дэмакратыі, таму і ўпарта называюць сваю краіну рэспублікай. Шмат хто кажа, што гэта імперскі комплекс, перажыткі савецкага мінулага, калі Беларусь была адной з 15 савецкіх рэспублік. Але, магчыма, беларусы ўсё ж не могуць нацешыцца рэспубліканскай формай кіравання. Палякі ж вось называюць сваю краіну Жэчпасполіта, а яны ж не былі часткай Савецкага Саюзу. А вы як думаеце? У мінулым выпуску мы як у ваду глядзелі. Маецца на ўвазе паведамленне пра магілёўскіх жанчын, якія ездзілі па горадзе ў цішотках з надпісам «Мілфіцыя». І
Імі аказаліся 39гадовая і 41гадовая жыхаркі Магілёва. Супрацоўнікі ДАІ імгненна вызначылі жанчын, пахваліліся так званыя сілавікі ў сваім тэлеграм-канале і дадалі. У адносінах да іх складзены ўжо 4 адміністратыўкі, а двухколнікі канфіскаваныя. Відаць, зарабілі міліцыянты гэта ад зайздрасці. Відэа з мілфіцыяй набрала ў тыктоку амаль 1 мільён праглядаў і больш за 20 000 падабаек. Шмат хто з гледачоў пісаў, што хоча пераехаць жыць у Магілёў. А вось зараз яны 100 разоў падумаюць, ці варта туды ехаць. Прадстаўнікі рэжыму паведамілі, што жанчыны раней парушалі хуткасны рэжым, таму траплялі ў поле іх зроку. Вядома ж, не абышлося без пакаяльнага відэа. Жанчын прымусілі сказаць на відэо, што яны паважаюць і любяць міліцыю. Мы, мотааматары, актыўна здымаем тыкток у гумарыстычным плане. Неяк у краме ўбачылі цішоткі і вырашылі купіць, кажа адна з жанчын на гэтым відэа. А перад гэтым яны казалі, што жывуць у свабоднай краіне. Вось зараз і пераканаліся, якая свабода. Цікава, калі б самім тым міліцыянтам прышчаміць тое месца, якім яны так ганарацца, у чым бы яны самі прызналіся? Такая вось свабода. Працягнем міліцэйскую тэму. Некалі на кальцавой развязцы ў Глыбокім стаяла будка аўтаінспектараў, а побач з ёй усталявалі самалёт Су у памяць таго, што авіяканструктар Павел Сухі нарадзіўся ў Глыбокім. Тады ж з'явілася показка, што ў Глыбокім самыя суровыя аўтаінспектары. Нават самалёт спынілі. А вось у суседніх Докшыцах самыя небяспечныя рэзервісты. Проста звяры. Чаму? Бо ім нават зброю баяцца выдаваць. Гледзячы на здымак, на 8 чалавек дастаткова 2 аўтаматаў. Астатнія, відаць, голымі рукамі ворагаў задушаць. Праўдападобна, што аўтаматы выдалі толькі тым, хто прымаў воінскую прысягу. Але ў Докшыцах і сапраўды сілавікі, ды і самі кіраўнікі вельмі суровыя. То міліцыянт банду ўзначаліць, што рабуе фуры, то міліцыянт у бары з-за дзяўчыны забівае калегу, то сам кіраўнік раёну забівае сябра на паляванні. Але і простыя жыхары не лыкам шытыя. То проста на гарадской вуліцы страляюць з-за рэўнасці, то рабуюць дзяўчынак, пагражаючы пісталетам. Ну як такім яшчэ зброю выдаваць? А вось асфальт, калі ваенкамата, выглядае не вельмі. Можа, трэба тых рэзервістаў і прыцягнуць да працы, каб паклалі новы? А можа, проста каля ваеннага камісарыяту ён і павінен выглядаць па-ваеннаму. Прымусовыя працы ў Беларусі ўсё больш становяцца паўсядзённасцю. Рэспубліканскія, абласныя, раённыя, гарадскія суботнікі даўно сталі паўсядзённасцю для звычайных грамадзян. Што ўжо казаць пра ўразлівыя катэгорыі насельніцтва. Нядаўна Будакашалёўская раёнка пахвалілася, што прыцягвае да прымусовай працы тых, хто часова не працуе або мае судзімасць. А лозунгі якія? Чысціняй парадак вышэй за ўсё. Памрэ, але парадак навядзі. Адны працуюць, другія прымушаюць працаваць, трэція фатаграфуюць ды пішуць матэрыял. Якое ж тут можа быць беспрацоўе? Яшчэ толькі вядома, нямецкага лозунга не хапае. Праца робіць свабоднымі. Тут он бы быў вельмі да месца. Не адстаюць ад будакашалёўскіх і глыбоцкія міліцыянты. Там таксама пахваліліся, што прыцягнулі да працы раней судзімых грамадзянаў. Вядома ж, на добраахвотнай аснове пахваліўся на старонках раёнкі начальнік крымінальна-выканаўчай інспекцыі Сяргей Цырбан. На гэты раз 6 мужчын і 1 жанчына з ахвотаю ўзяліся за прапанаваную працу. І нягледзячы на тое, што ім давялося шмат папрацаваць, яны завяршылі справу з добрым настроем, прыводзіць словы міліцыянта раённая газета. Видать, Сергей Цырбан сделал ему предложение, от которого тот не смог отказаться. Начальнік інспекцыі надалей плануе прыцягваць афіцыйна непрацуючых грамадзян да грамадска-карыснай працы. Дарэчы, Сергей Цырбан справу сваю ведае. У свой час он склаў на мяне не дзясятак пратаколаў за працу без акрэдытацыі, і 2 разы ягоныя затрыманні заканчваліся для мяне суткамі арышту. Карыстаючыся магчымасцю, перадаю яму прывітанне. А вось у паставах няма каму навесці парадак у горадзе, пра што нядаўна і напісала мясцовая раёнка. Непакошаная трава, крапіва ў рост чалавека, паламаныя сметніцы, вышчарбленыя ступенькі, аблуплены плот. Асабліва зарасла пустазеллем тэрыторыя непадалёк ад касцёла. Можа, это да Бога такі цярністы шлях?
пытаецца корэспандэнтка, і скардзіцца на тое, што нейкія злодзеі абезгаловілі слупы рачной агароджы. А некалі, так гадоў 15 таму, паставы ставілі ў прыклад глыбокаму па ўзроўню добраўпарадкавання. Можа, таксама іхнім міліцыянтам па прыкладу глыбоцкіх трэба прыкласці намаганне па навядзенню парадку на вуліцах ды каля храмаў. Але зараз ім не да таго. Яны займаюцца ўборкай, толькі не тэрыторыяй, а жнівом, дакладней парушэннямі на гэтым жніве. Бо гэтыя вяскоўцы не толькі крадуць, але яшчэ і гарэлку жлукцяць, як перад канцом свету. Вось і прыходзіцца міліцыянтам матацца па раёну. Глядзіць міліцыянт на чалавека, які дзьмухае ў трубку і думае. Можа, прыбор не працуе? Трэба, відаць, самому дзьмухнуць, каб пераканацца ў спраўнасці прылады. При рейдовых мероприятиях в агропромышленных комплексах были выявлены такие нарушения, как мелкое хищение, были составлены соответствующие административные протоколы, были обнаружены работающие сотрудники данных организаций в состоянии алкогольного опьянения, также были составлены соответствующие административные протоколы. І як гэта за мяжой фермеры без праваахоўнікаў спраўляюцца са жнівом? Проста дзіву даешся. Як думаеце, у чым тут сакрэт? Ці то войты з ваяводамі не сочаць за парадкам на палях? І напрыканцы пра некаторыя гадавіны, якія адзначаюцца 6 жніўня. Найперш гэта дзень нараджэння беларускага мастака Алеся Пушкіна. Яму споўнілася б толькі 59. На жаль, у мінулым годзе лукашэнкаўскія карнікі забілі Алеся. Забілі за яго любоў да роднай мовы, да сапраўднай гісторыі, да сваёй радзімы. Сам жа Алесь выступаў супраць гвалту над грамадзянамі і народамі, папярэджваў пра небяспеку расейскай імперскай палітыкі. Памяць пра мастака павінна заўсёды застацца ў сэрцах беларусаў. 6 жніўня адзначаецца таксама гадавіна атамнай бамбардзіроўкі Хірасімы. Тады чалавецтва змагло пераканацца, наколькі страшную пагрозу уяўляе сабой атамная зброя. У гады Першай сусветнай вайны чалавецтва было настолькі шакаванае прымяненнем хімічнай зброі, што пасля гэтага яна нідзе амаль не прымянялася, нават у гады Другой сусветнай. Падавалася, што пасля прымянення ядравай зброі напрыканцы мінулай сусветнай вайны чалавецтва таксама зробіць належныя высновы. Але ўсё часцей з вуснаў расейскіх палітыкаў ды журналістаў гучаць пагрозы прымянення. Таму, як відаць, ніякіх высноў расейцы не зрабілі. Як не зрабілі ў свой час належных высноў з расейскай імперскай палітыкі заходнія лідары. Дарэчы, 6 жніўня спаўняецца 16 гадоў, як расейцы ўступілі на тэрыторыю Грузіі праз Родскі тунэль, а на наступны дзень распачалося паўнамаштабнае расейскае ўварванне. Тады міжнародная супольнасць пайшла на ўступкі Расеі. Праз 6 гадоў гэта паўтарылася з Крымам, што ў выніку і прывяло да паўнамаштабнай вайны з Украінай, якая пачалася 24 лютага 2022 года. Вось што бывае, калі не супыніць агрэсара своечасова. Але падобна гісторыя палітыкаў нічому не вучыць, і яны зноў наступаюць на тыя ж граблі. На гэтым мы з вамі развітваемся. На жаль, не ўсе навіны мы паспелі абмеркаваць, таму працягнем у чацвер. Да сустрэчы. Дзякуй за прагляды і каментары. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украине!